Похваленый Иисус Христос, вітаю всіх вас, поважані брати і сестри у Христі. У ефірі телепередача «Радость Євангелія». З вами я, ксьондз Дмитрий Малець, вікарій парафії Узвіження Святого Крижа у Ліді. Сьогодні ми переживаємо урочистість послання Духа Святого і послухаємо Боже Слово, призначене на сьогоднішній день. З Євангелія паводле Яна. У той час Єсус сказав своїм вучням: «Коли любите мене, будете заховувати мої заповіді, і я попрошу Отця, і дасть вам іншого сутішальника, щоб був з вами навіки. Коли хто любить мене, той заховує слово моє, і полюбить того Отець мой, і прийдем до його, і зробим жилье у його. Хто не любить мене, той не заховує слов моїх, а слово, яке ви чуєте, не моє, але Отця, який послав мене. Я сказав вам гэта, будучи з вами, а сутішальник Дух Святий, якого Отець пошле у ім'я моє, навучить вас усьому і нагадає вам про все, що я сказав вам». Гэта слово Пана. Дорогі брати і сестри, сьогодні паўсюдны касцёл узгадвае той урачисты момант, калі апосталы, сабраны ў вячэрніку, атрымоўваюць абяцанне Айца, Духа Святога. Узброіўшыся моцаю з вышыні, яны ідуць у свет, каб занесці збаўленне ў самыя аддаленыя куткі зямлі, каб усе народы спазналі міласэрнасць Бога. Мы таксама, як хрыстовыя вучні цяперашняга часу, з радасцю прагнем прыняць дары Духа Святога, каб выдатна выконваць Божую волю, каб яе прачытаць, у сваім жыцці верна выканаць. Асабліва хочацца сёння паўтарыць словы святога Яна Павла II. «Няхай сыдзе Дух Твой, няхай сыдзе Дух Твой і адновіць аблічча зямлі, гэтай зямлі». Дарагія, вельмі патрэбная для нас гэтая аднова ў Духу Святым, для нашай зямлі, для нашых сем'яў, для кожнага з нас індывідуальна. На працягу велікоднага перыяду мы шмат разважалі аб еднасці, супакоі і радасці. Гэтыя цноты былі характэрнымі для першай супольнасці Касцёла, якую ажывіў Дух Святы. Сёння нам таксама патрэбныя гэтыя цноты, каб нашае жыццё мела ў сабе водар Хрыстовага збаўлення. Христос уваскрослы, які взышоў да Айца, дае нам суцяшальніка, Духа Праўды, каб мы, трываючы ў еднасці, былі годныя тых дароў і абяцанняў, якія нам аб'явіў Езус Христос. Паколькі нам трэба заўсёды ўзрастаць у будаванні хрысціянскага жыцця, то нам вельмі важна свядома перажываць сённяшнюю урачыстасць, якая штогод прыносіць вялікі духоўныя плёны для супольнасці усяго паўсюднага Касцёла. Гэта не проста гістарычны ўспамін тых далёкіх часоў, калі вучні спазналі ў сваім жыцці спасланне Духа Святога. Гэта быў толькі пачатак нараджэння Касцёла. Сёння мы нанова спазнаём падзеі вячэрніка і, дзякуючы веры, адкрываем сэрцы на духоўныя скарбы Духа Святога. Адным з такіх скарбаў з'яўляецца Божае Слово, праз якое Бог дакранецца да нашага сэрца. У гэтым духу варта прачытаць сённяшнюю літургію слова. Біблійнае чытанне, першае і другое, паказваюць нам вельмі важны аспект нашага жыцця, якім з'яўляецца еднасць. Калі настаў дзень Пяцідзясятніцы, усе былі разам на адным месцы. Гэты аспект вельмі важны, бо на ім грунтуецца жыццё ўсёй касцёльнай супольнасці. Еднасць – гэта істотная рыса Касцёла. Першае чытанне падкрэслівае вялікае значэнне вячэрніка, калі між іншым Езус пакінуў сябе ў Еўхарыстыі. Гэты самы вячэрнік
Месца, дзе пануе еднасць Касцёла, становіцца асаблівым месцам, куды сыходзіць Дух Святы у постаці языкоў агню. І раптам узняўся шум з неба, нібы павеў моцнага ветру і напоўніў увесь дом, дзе сядзелі яны. І з'явіліся ім языкі, падзеленыя быццам ад агню, і затрымаліся на кожным з іх, і напоўніліся ўсе Духам Святым. Сёння месцам вячэрніка становіцца наша святыня, наша парафіяльная супольнасць, мы, якія прагнем умацавання ў Духу Святым. Мы хочам быць падрыхтаванымі да той місіі, якую пажадаў нам даць Бог, каб быць у сваім жыцці сведкамі Хрыста Воскрослага, не сумаваць і маркоціцца, як тыя, хто не мае надзеі. Таму сёння мы разам злучаемся у вызнаванні праўды, што Бог прысутны сярод нас, а мы трываем у ім. Ён сам ажыўляе і натхняе нашу супольнасць, а мы да яго прыходзім, каб з гэтага натхнення будаваць паводле веры сваё хрысціянскае жыццё. Таму еднасць у веры нам проста неабходная. Перш за ўсё, радасць выклікана тым, што сам Збаўца прысутны ў сваім касцёле, што Ён з намі да канца свету. Ён нас не пакінуў, як сам сцвярджае: «Вось я з вамі ва ўсе дні, аж да сканчэння веку». І гэтая вестка напаўняе нас сёння радасцю. Напаўняе нас сёння радасцю, што ў Езусе Хрысце, галаве містычнага цела, якім з'яўляецца Касцёл, мы з'яднаныя з Богам. Наш сённяшні ўдзел у Божым Слове і ў Эўхарыстыі – гэта наш вячэрнік, дзе мы спазнаём блізкасць нашага Пана. Сёння той першы касцёл, аб якім апавядаюць дзеі апосталаў, як таксама касцёл, які стварае наша парафіяльная супольнасць, перажывае радасць сустрэчы з прыцця Пана. Сёння на нашу супольнасць сыходзіць Дух Святы у ціхім натхненні і дае нам гэту глыбокую радасць, якую мы перажываем у літургіі. І яшчэ адзін аспект, на які варта звярнуць увагу. Гэта вобраз, праз які святы Павел параўноўвае жыццё Касцёла да містычнага цела Езуса Хрыста. Як цела адно, але мае многа членаў, якія, хоць іх шмат, складаюць адно цела, так і Хрыстус. Бо ўсе мы адным духам ахрышчаны ў адно цела, юдэі ці грэкі, нявольнікі ці свабодныя, і ўсе напоўненыя адным духам. Усе мы ствараем еднасць у Езусе Хрысце праз Духа Святога. Таму варта пераапрануцца ў новага чалавека, адроджанага ў Хрысце, каб наша еднасць была сапраўднай і моцнай. Езус – сапраўдная дарога для кожнага хрысціяніна. Калі мы хочам быць сапраўднымі хрысціянамі, нам трэба крочыць гэтай дарогай. А каб крочыць, трэба быць рашучымі і станоўчымі. Мы не можам быць прахалоднымі. Нам таксама нельга сцвярджаць, што святасць – гэта штосьці незвычайнае і не для нас. Мы пакліканы праз ласку да святасці. Таму нам трэба адкрыць свае сэрцы Духу Святому, каб у сабе стварыць новага чалавека, які жыве не паводле цела, але паводле духу. Калі мы даверым наше духовнае жыццё, ды і наогул уся наше зямное жыццё ласцы Духа Святога, то, напэўна, Ён нас пакіруе правільным шляхам, учыні так, што мы будзем вернымі і паслухмянымі голасу і наказам Пана. Гэтым духам жыў першы касцёл, той жа дух пануе і ў нашай супольнасці зараз.
умілаваныя. Апосталы, калі напоўніліся Духам Святым, пачалі размаўляць на розных мовах так, што іх выдатна разумелі парфяне і медзяне, эламіты і жыхары Месапатаміі, Юдэі, Кападокіі, Понта і Азіі, Фрыгіі, Памфіліі, Егіпта і частак Лівіі, рымляне, юдэі, празеліты, крыцяне і арабы. Сёння гэты дар Духа Святога развіўся ў паўсюдным касцёле, таму што ён, касцёл, размаўляе на значна большай колькасці моваў, якія зараз цяжка і пералічыць. Дары Духа Святога заўсёды служаць дабру супольнасці касцёла і асвячэнню кожнага верніка. Таму сёння з пакораю просім, каб Дух Святы, якога мы прагнем атрымаць, надзяліў нас патрэбнымі дарамі, асабліва дарам еднасці, супакою і сапраўднай хрысціянскай радасці. Бо ўсё гэта паспрыяе памнажэнню цноты любові, якая займае цэнтральнае месца ў хрысціянскім жыцці. Амен.